Добрый день, мы находимся у шоуруме адзення Гонар. Прыгожыя вышыванкі, гэта наша базовая коллекция. Такие офисные варианты с трошки таким схававаным орнаментом. Ну, такі ж варианты, які ў іншым колеры. Ну и есть такі больш нагадвае традыцыйны вариант беларускі. Он классный летом, под джинсы. Акрамя базовой коллекции, мы таксама выпускаем штогод яшчэ две коллекции, ну, некія тэматычныя. Коллекция персияна, яна была створана па матывах узораў слуцкіх паясоў. Выкарыстаны металлічныя ніткі. Зразумела, што ў нас ні золата, ні срэбра, бо тады рэчы каштавалі нашмат даражэй, але падтрымаць, скажем так, тую эстэтыку, тую тэхналогію мы спрабавалі. Кашулі мы стварылі прыкладна 4 гады таму, і да гэтага часу у Беларусі, і наколькі я ведаю, нават ва ўкраіне, падобнага крою, фасону і пасадкі кашуляў не створана. Толькі вы можете знайсці іх у нас, каб яна села на вас добра, все было прыгожа, і вышыўка была зроблена менавіта такім чынам. Зараз находимся ў нашай майстэрні, і ёсць у нас нават такія рарытэтныя нажніцы майго дзеду. У меня дзед быў кравец, рабіў таксама адзенне, у него праз пакалення. Таксама я займаюся адзеннем. І што прыемна, што это беларускае адзенне. З астаткаў тканін, каб іх не выкідаць, з неких таких вышивок, которые недзе сапсаваліся, робім такие цацачки интерьерные. Не хопіць жыцця, каб реализовать все идеи, которые просто лежат на поверхне. И их не трэба там придумлять. Жить Беларусью, беларускай культурой, и никаких проблем у пошуку идей нема.